Гэта пара, з вами Евген Волошин. Мы азірнуцца не паспеем, як сітуацыя ў Беларусі зменіцца кардынальным чынам. Працэсы ідуць, і вось гэты момант маштабных пераменаў, ён адбудзецца нашмат хутчэй, чым многім падаецца. І тады трэба будзе рабіць палітыку. І для таго, каб не забуксаваць на дзесяткі гадоў, вельмі важна, каб палітыку ў Беларусі рабілі людзі з належнай рэпутацыяй, з чыстымі намерамі. Людзі, якія заслужылі. І вось у гэтым відэа я зраблю пералік людзей, якія сапраўды вартыя, якія заслужылі. Хоць я разумею, што мой пералік можа выклікаць шматбаковую крытыку. І я пачну, бадай, з самага папулярнага беларускага палітыка і з найстарэйшага, з Зянона Станіславовича Пазняка. Мы выстаўляем матэрыялы пра Пазняка, яны набіраюць найбольш праглядаў. Асабліва цікавяцца гэтымі матэрыяламі людзі знутры Беларусі, якія сёння знаходзяцца там, адчуваюць метафізічна ягоную ролю. Я думаю, настануць часы, калі беларускае грамадства паставіць Пазняка ў пантэон беларускіх герояў, але яшчэ да гэтага трэба будзе зрабіць пэўныя рэчы. Хто не ў курсе, я коротка паспрабую пісаць. Зянон Пазняк пачаў сваё змаганне за беларушчыну яшчэ ў 60-х гадах 20-го стагоддзя. Яго вось такім вось чалавекам, які рубіць з пляша, часам называюць. Но тады ў савецкія гады для захавання беларушчыны, для захавання старадаўняй нашай архітэктуры, якую камуністы знішчалі направа-налева ў тым жа Менску, ён пісаў мільённыя артыкулы. Газеты выходзілі мільённымі накладамі там на ўвесь Савецкі Саюз. Ну, змагаўся як мог, шукаў нейкія шляхі для гэтага. У 80-х гадах, калі перад развалам Савецкага Саюза менавіта ён стаў драйверам стварэння нацыянальнага вызвольнага руху беларусаў, тады это называлася Беларускі народны фронт адраджэння. І суверэнітэт Беларусі, незалежнасць, тое, што быў бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоня, у значнай ступені это заслуга Зянона Пазняка. Это сапраўды гістарычная постаць, якая яшчэ і сёння з намі, яшчэ сыграе сваю ролю, магчыма, самую важную ролю. Ты слухаеш прамовы Пазняка з 96-го года, ён быццам бы это сказаў месяц таму і апісаў сённяшнюю сітуацыю. То, што Расія пойдзе вайной на ўсіх, то, што будуць размахваць ядравай дубінкай, як будуць тэрыторыі Беларусі выкарыстоўваць, што будзе напад на Украіну, што будзе крывавая вайна. Калі расійская імперыя абламае зубы і аб каго, это было сказано ў 96-м годзе, сёння мы бачым гэтыя працэсы. Мяне цешыць, што чалавек з такімі асаблівымі здольнасцямі ад Бога, чалавек, якім можа бачыць скрозь эпохі на дзесяцігоддзе наперад, што сёння ён гаворыць пра Беларусь, што будзе пералом, што ідзе пажар на тарфяніку, што самае важнае ўнутры, і ўнутры з'явіцца новы нацыянальны лідар. Гэта асоба ці асобы пакуль што для нас са знакам пытальніка, бо я не магу ўявіць, з якога асяроддзя могуць выйсці гэтыя асобы. Лагічна, што з асяроддзя сілавікоў. Цяжка сабе это ўявіць. Так, людзі, якія маюць доступ да зброі. Таму што відавочна, што мірных перамен ў сённяшнім свеце яны немагчымыя. На жаль, уцягваюць Беларусь у крывавую мясарубку. Выбара няма, это будзе так ці інакш, і заваяваць волю можна будзе толькі вайсковым шляхам. Так было заўжды. Адзін з самых уплывовых філосафаў хрысціянства, эклезіаст, пісаў: час вайны і час міру, час любіць і час ненавідзець. Таму ўсё гэта будзе чакаць Беларусь. І я думаю, што вельмі важна, каб такія людзі, як Зянон Пазняк, дапамаглі сфармаваць стратэгічную палітыку Беларусі на дзесяцігоддзі і на сотні гадоў, маглі быць тым фарватарам, які павядзе Беларусь наперад у будучыню, каб мы зноўку не забуксавалі. А далей я хачу пагаварыць пра зусім іншых людзей, якія, на жаль, сёння не з намі, таму што рэжым проста выкасіў гэтых людзей, кінулі ў турэмныя засценкі. Мы нават не можам быць упэўненыя, што яны сёння жывыя. Я пачынаю. Мікола Статкевіч, лідар руху «Народная грамада». Калі я ўвогуле уяўляю сабе, чую слова «змагар», то мне вымалёўваецца Мікола Статкевіч. Чалавек гатовы ахвяраваць усім дзеля Беларусі ў самыя бесперспектыўныя часы.
амаль што з нулявой папулярнасцю. Ён гатовы быў за Беларусь, за нашу будучыню класціся пад амбразуру. Ну, канешне, чалавек бескампрамісны. Вот это вот рубіць з пляша, гэта пра Міколу Статкевіча. Ну, таму рэжым ідэнтыфікаваў яго як аднаго з ворагаў нумар адзін. І вось калі бралі ў 20-м годзе Ціхановскага і Бабарыку, згадайце, адным з першых узялі менавіта Міколу Статкевіча і за нішто далі 15 год пазбаўлення волі. Это чалавек, які вось ва ўсе выбарчыя кампаніі 2006-2010 год змагаўся, хоць там абсалютна былі нізкія перспектывы. Это чалавек абсалютна незалежны ад фінансавай заманухі, гранты. Вот эта вся гісторыя не пра Міколу Статкевіча. Это сціплы чалавек, але вельмі карэктны і добры. Я прыгадваю такую гісторыю. 2010 год, калі спецслужбы завялі людзей на плошчу Незалежнасці там, і злазілі з біццё там, і затрымалі там пад 1000 чалавек. І Статкевіча тады пасля тых падзей пасадзілі, колькі ён блізу 3 год правёў у вязніцы. Я меў прэтэнзіі да Статкевіча, но як вы не маглі прадугледзець эту сітуацыю? На што так вот зло адказаў мне Мікола Статкевіч, што народ так захацеў, вот так вот рубам. Я, канешне, крытыкаваў это. Мне тады бачылася, што это палітычная недальнабачнасць, патрэбныя ж палітычныя кансультанты, Злучаныя Штаты Амерыкі, стратэгіі. Ну як вы маглі? Ну это ж палітычна вы кепска спрацавалі, мне тады так здавалася. Ну потым стала зразумела, што абсалютна не было ніякой прасторы для манеўраў, асабліва ў 2010 годзе, каб дзейнічаць інакш. Ну, на мяне ўзлаваў Мікола Статкевіч. Ну, пасля, калі мы запрашалі там яго на ток-шоу, бралі нейкія каментары. Это чалавек, які ніколі не адмаўляў. Нават у часы, калі ён хаваўся ад пераследу, ніхто не ведаў пра ягонае месцазнаходжанне, журналісты ведалі, ён гатовы быў рызыкаваць і даваць это інтэрв'ю. Это абсалютна асаблівы чалавек. І мне б хацелася таксама прыгадаць пра ягоны ўвогуле вот бэкграунд, адукацыю там і гэтак далей. Это вайсковец, падпалкоўнік, інтэлігент. Адзін з першых беларускіх вайскоўцаў, які прасоўваў беларушчыну, беларускую мову у вайсковай акадэміі, кандыдат тэхнічных навук, між іншым. Я думаю, што это таксама важны момант, адукаваная асоба. І што сёння з Міколам Статкевічам? Мы не маем ніякой інфармацыі. Мы не ведаем, жывы ён, не жывы. Як здароўе гэтага чалавека? Застаецца толькі маліцца, каб такая асоба, такая глыба ацалела ў гэтым малоху. Калі мы гаворым пра людзей з вайсковым бэкграундам, людзей з неймавернай самааддачай у імя беларускага народа, людзей досыць радыкальных, гатовых на любыя дзеянні дзеля Беларусі, то апроч Статкевіча мне прыгадваецца Мікалай Аўтуховіч, актывіст з Ваўкавыска. Мікалай Аўтуховіч пасля падзеяў 20-го года атрымаў 25 год пазбаўлення волі. Мы не ведаем падрабязнасцяў, нейкая зброя закопвалася ў лесе, нібыта зброя з Украіны. Мала што пра гэта вядома. Незразумела, што яны такога маглі рыхтаваць і ці рыхтавалі. Нібыта там і украінскія спецслужбы зрабілі зліў інфармацыі, і тады групу Аўтуховіча ўзялі. Ну так, дапускаю, што это чалавек, які сапраўды гатовы быў пайсці на дзеянні рознага кшталту дзеля Беларусі. Ну, я проста прыгадаю пэўныя біяграфічныя звесткі, што Мікалай Аўтуховіч гэта афганец, прытым падчас вось гэтай афганскай кампаніі ён меў ордэны, ордэн Чырвонай зоркі, там шэраг медалёў, то бок это сапраўды заслужаны афганец. Хоць ужо калі там спрабавалі ўганараваць афганцаў, памяць пра вайну, гераізм, то Мікалай Аўтуховіч адмаўляўся ад гэтых узнагарод і вызнаваў гэтую вайну в Афганістане як акупацыю Афганістана Савецкім Саюзам. То бок, як і Статкевіч, это чалавек з чоткімі, зразумелымі паняццямі, з імкненнем да свабоды і справядлівасці. Звольніўшыся з войска, там пасада прапаршчыка ў яго была, ён быў прадпрымальнікам у Ваўкавыску, меў сваю службу таксі. Ну вось мы ведаем, што пад 2006 год сваіх поглядаў ён не хаваў, і рэжым вырашыў з ім па поўнай праграме разабрацца. Там далі тэрмін, здаецца, 3 гады і 6 месяцаў, нібыта за несплату падаткаў. Абадралі як ліпку, забралі кватэру, значыць, забралі ўвесь гэты таксапарк.
Потым под 2010 год я помню гісторыю ўжо там за абарот вогнепальнай зброі 5 год далі Аўтуховічу. Ну і вось скончылася все ў 2020 годзе. Это той чалавек, які быў гатовы на ўзброеную барацьбу, выглядае так, я не ведаю. 25 год пазбаўлення волі. Ну уявіце сабе, як чалавек гатовы быў рызыкаваць. Ну і, канешне, дай Бог выжыць такой глыбе у гэтым малоху. І такі чалавек заслугоўвае вырашаць, якой будзе палітыка Беларусі будучага. Такія заслугі і такі гераізм. Пра гэта трэба помніць. Калі казаць пра бескампрамісных барацьбітоў, то яшчэ адна такая асоба – гэта Павел Севярынец, лідар беларускай хрысціянскай дэмакратыі. У 2020 годзе там разам з Бабарыкам і Ціхановскім і Статкевічам у першую чаргу взялі, канешне, Павла Севярынца. Менавіта яго, хоць у Павла Севярынца ні рэсурсаў, там, ні людзей перад 2020 годам не было. Менавіта яго беларускі рэжым найбольш баяўся. Вы, магчыма, помніце гісторыю дэмсілы тагачасна. Яны спрабавалі правесці так званыя праймерыс, ездзілі па гарадах, там збіраліся апозіцыянеры, галасавалі за адзінага кандыдата. Все галасавалі за Севярынца, это ж, безумоўна, вялікі аўтарытэт. І тады рэжым пачаў заганяць на гэтыя мерапрыемствы розных там БРСМаўцаў, чыноўнікаў з райвыканкама, падгаварылі, скажам так, калег Севярынца з дэмакратычнага лагера, пачалі масава галасаваць там за іншых людзей. Тыя людзі задралі нос, да, што мы папулярныя, мы перамагаем на праймерыс, і всю эту ідэю развалілі. Так з перадвыбарчай гонкі выключылі Павла Севярынца. Ну а потым ковід, потым з'яўленне Бабарыкі, Ціхановская. І все памянялася. Гісторыя пайшла іншым шляхам. Пра Павла Севярынца я прыгадваю дзве гісторыі, так? І звязаныя яны з тым, што чалавек у гэтым жыцці кіруецца выключна, от ён хрысціянін. І кіруецца, ягоныя паводзіны прадыктаваныя выключна святым пісаннем, Евангеліем, так? Дарэчы, праваслаўным з'яўляўся Севярынец, наколькі я ведаю. Ну, это ж адэкватны беларус, мы людзі талерантныя, неважна, ты каталік, праваслаўны, пратэстант, это абсалютна неважна, святое пісанне яно ж адно. І была такая шчымлівая гісторыя, калі чакалі першае дзіця са сваёй жонкай Севярынца, і дактары сказалі, што абсалютна сітуацыя, дзіцёнак не выжыве, ніякім чынам не выжыве, трэба рабіць аборт. І як хрысціяне, яны не маглі пайсці на гэты крок абсалютна на 100%, без развагаў сказалі, не, мы будзем нараджаць, мы будзем дзейнічаць так, як сапраўдныя хрысціяне. Нарадзілася дзіця, пражыло толькі больш за тыдзень. І я вот думаю, я прыгадываю, што зараз у Павла Севярынца малы сын і без бацькі, і як цяжка гэтаму дзіцяці. А другую рэч, якую я прыгадваю, гэта што тычыцца дабрабыту Павла Севярынца. Мы ж прывыклі, апазіцыя, вот эта сістэмная, так, вот эта грызня за рэсурсы. Глядзіце, што сёння адбываецца. Так, некаторыя сабе на гэтых справах скалацілі неслабыя капіталы, людзі з сумнеўнай рэпутацыяй. Севярынец быў не такі абсалютна. Севярынец кіраваўся выключна хрысціянскай ідэяй, што дасць Гасподь, то і добра. І ён зусім быў не умелец там знаходзіць нейкую падтрымку фінансавую. Там многія разглядалі як ягоны палітычны хіб. І я помню, як перад 2020 годам пабываў дома ў Павла Севярынца, здымалі кватэру, вельмі сціплую кватэру ў старым раёне. І я запытаўся, а от як вы ўвогуле жывяце, з чаго, колькі вы зарабляеце? Ну, як журналіст, там праграма была звязаная з заробкамі, $600 ў месяц на сям'ю. З продажу кніг, таму што Севярынец літаратар, выдаваў кнігі, яны прадаваліся. Ну вот, это нішто проста ў тыя часы, но чалавек жыве хрысціянскай ідэя, сама важная для яго Беларусь. Ні Мерседеса, ні кватэры, ні дом збудаваць, нічога. Вот. Ён такі, Павел Севярынец. І калі мы хочам мець у будучым палітыкаў, якія не прададуць краіну, якія не будуць карумпаванымі, якія будуць чыстыя на руку,
Хто? Мы маем таких людей. Это Павел Северинец, это светлый промень у беларускай палітыцы. Дарэчы, чалавек вельмі адукаваны, вельмі абазнаны, но я казаў, што літаратар. Выпускнік Белдзяржа універсітэта, геафак, чырвоны дыплом, но потым пайшоў у палітыку. І ніколі не здраджваў сваім прынцыпам. Ну і, як мы бачым, ахавяраваў усім дзеля Беларусі, дзеля нашай будучыні. Вось ведаеце, як у Бібліі, хто быў апошнім, стане першым. Такія людзі, названыя мной, як Северинец, Аўтуховіч, Статкевіч, Зенон Пазняк, это люди, якія выйдуць на палітычную авансцэну Беларусі. Это будзе наша падстрахоўка, наша гарантыя, што мы маем прыстойных палітыкаў, так? Што яны не здадуць проста нашу краіну і мы не затармазім. І падчас такіх сур'ёзных, такіх гістарычных трансфармацый роля падобных людзей, яна вельмі важная для краіны. Я прывяду такія, ведаеце, паралелі, не зусім адзін у адзін, но просто, каб вы разумелі. Што тычыцца бескампраміснасці, то у Ізраілі быў такі прэм'ер-міністр, культавы прэм'ер-міністр Менахем Бегін, нарадзінец Беларусі, па-беларуску мог гаварыць, разумеў беларускую мову, канешне ж. Дык чалавек дзеля інтарэсаў Ізраіля, калі там яшчэ не было сучаснай дзяржавы Ізраіль, нават арганізоўваў тэрарыстычныя акты. Падобнае не снілася палітыкам, якіх я пералічыў у гэтым відэа. Но тым не менш стаў асобай нумар адзін у Ізраілі і нават атрымаў Нобелеўскую прэмію міра. Альбо я прывяду прыклад з Уругвая. Я проста ведаю Уругвай, там значная частка маёй сям'і жыве. Там быў такі прэзідэнт, яго называлі самы бедны прэзідэнт у свеце, Хосе Мухіка. Чалавек быў лева-радыкальным партызанам і 14 гадоў правёў у зняволенні, прытым проста і трымалі яго як пса ў нейкім падвале. Там падчас вось гэтай адсеткі ў яго здарылася проста перамены ў каштоўнасцях палітычных, і ён стаў такім адэкватным цэнтрыстам, такім прынцыповым, але спакойным, добрым такім чалавекам. Хосе Мухіка быў прэзідэнтам Уругвая з 2005 па 2010 год. Чалавека пасля такога лёсу, пасля гэтых адседак і гэтак далей, яго абсалютна не цікавіла там эта карупцыя, значыцца, дзесьці там урваць нейкія грошы, штосьці ўкрасці. Самым бедным прэзідэнтам свеце яго называлі, таму што ягоная жонка, значыцца, то есть у іх абсалютна не змяніўся лад жыцця. Ён ехаў працаваць там у прэзідэнцкі палац, а жонка вырошчвала кветкі, ехала на рынок гэтыя кветкі прадаваць. І то гэтыя грошы яны там на дабрачыннасць аддавалі. Сам Хосе Мухіка ці то 1000, ці то $1500 зарабляў. Ім хапала палавіна этой сумы. Всё шло на дабрачыннасць, жылі ў сціплым доме. Ездзіў ён на старым карчы ці то 70-х, ці то 80-х Volkswagen Beetle. Мог прыйсці на сустрэчы з, 14 год у падвале чалавек правёў, мог прыйсці на сустрэчы палітычныя, там прыязджалі там прэзідэнты Аргентыны, Бразіліі, а ён у сандалях, журналісты в шоку, все фотографуюць. Но это надзвычай была прынцыповая асоба, значыцца, всё дзеля дэмакратыі, всё дзеля Уругваю, надзвычай аўтарытэтны, паважаны чалавек па сёння. Я думаю, что гісторыя з Пазняком, з Аўтуховічам, Статкевічам, Северинцам – гэта нешта падобнае. Ну і я не магу не пагаварыць пра Сергея Ціхановскага і Віктара Бабарыку. Людзі, якія ахвяравалі ўсім дзеля Беларусі, свядома ці несвядома. Канешне, у стратэгічным плане 20-й год это быў унікальны час. Ён супаў з намерам Расіі узяць Беларусь пад абцас, анексаваць, зрабіць вайсковым плацдармам для таго, каб распаліць Трэцюю сусветную вайну, здзейсніць вось гэтыя жудасныя рашысцкія намеры. А Б, гэта тое, што сапраўды беларусы стаміліся, беларусы падсвядома прагнулі перамен, ім надакучыў вот это вот лукашызм вар'яцкі. І вот это вот комба, яно змяшалася ў той час, і на авансцэну выйшлі такія людзі, як Ціхановскі і Бабарыка. І шмат хадзіла размоваў, мы бачылі, што Ціхановскі так вот і в тэхнічным сэнсе, значыцца, расла ягоная папулярнасць, і грошы там былі, і хто фінансаваў, то там хадзілі размовы, то Крэмль,
то американцы. Мы не ведаем дакладнай інфармацыі. Но для мяне я бы тут звярнуў увагу на дзве дэталі. Першая дэталь – это сустрэча Ціханаўскага з Паўлам Севярынцам. Севярынец расказваў незадоўга да свайго затрымання пра гэтую сустрэчу, і аказалася, што ў размове, што Ціханаўскі – это чалавек, які быў заўважаны в асвятленні нейкіх бессмертных палкоў, у Расіі працаваў, што это абсалютна не беларусацэнтрычны чалавек. Але ў размове з Севярынцам якраз такі чырвона-белы сцяг, все это вельмі пазітыўна апынулася. Ціханаўскі да гэтага ўсяго ставіцца, да беларускай ідэі. І якраз такі Севярынец бараніў Ціханаўскага, сказаў, паглядзім, канешне, но гэта чалавек, які абсалютна мае перспектывы для Беларусі, і я не спяшаюся ставіцца да яго скептычна. Вот так сказаў Севярынец. І другая важная дэталь, мы ведаем, тады у 20-м годзе многія наіўныя людзі, не ведаючы гісторыі, не разумеючы геапалітыкі, яны спадзяваліся на Расію, што вот Расія дапаможа скінуць Лукашэнку, і мы тут зараз зажывем. Мы ж браты. Вот так думалі некаторыя людзі памылкова. Я думаю, Ціханаўскі ў тым ліку. І дайшоў запіс з Вязніцы, дзе сказаў Ціханаўскі, што з Расіі, от ужо, здаецца, верасень ці кастрычнік 20-го года, што все с этой Расіяй понятно. Я думаю, што у чалавека адназначна здарыліся перамены каштоўнасцяў у пірамідзе Маслоў, і што тычыцца нацыянальных каштоўнасцяў, і што вот это зняволенне паставіла Ціханаўскаму мозги на месца, а так это, конечно, таленавітая, харызматычная асоба, якая сыграла сваю гістарычную ролю, і такія рэчы нельга забываць. І не трэба наблытаць, значыцца, сённяшняя вось гэтыя дэм-сілы, якія выязджаюць у тым ліку на прозвішчы Ціханаўскага. Я думаю, што тут няма нічога супольнага з тым, як бы дзейнічаў Сергей Ціханаўскі. Здаецца, это канструктыўны чалавек, чалавек, які умее працаваць у сінергіі і не грабе пад сябе, і, шчыра кажучы, выклікае павагу. Віктор Бабарыка, хадзілі размовы пра тое, некаторыя аналітыкі замежныя, яны у дэталях апісвалі, так, што там была нейкая сустрэча вось з 19 на 20 год, Газпрамаўская, і ён жа быў кіраўніком Белгаспрамбанку, і што Бабарыку падбівалі, от адна з вежаў Крымля, давай там мяняй гісторыю, пора ўжо ўбіраць этого Лукашэнку. Там хапала людзей са сваімі інтарэсамі з гэтай тусовачкі, так. Мазепін Уралкалій, які сёння, па сутнасці, атрымліваецца супраць Беларусі, супраць Белкалію увялі санкцыі, яны не могуць там на захад пастаўляць калій. А вось гэты Уралкалій і агрэсары, і рашысты, і гэтак далей манапалізавалі на пэўныя рынкі, гандаль, і супраць іх санкцыі не ўвялі. Вось такая сітуацыя. Такі вот мог быць інтарэс, каб, значыцца, паслабіць пазіцыі Лукашэнкі. Ну і ў гэтым Газпраме там жа шмат выхадцаў з Беларусі. І называлася прозвішча Мешкова, это вот гандбольны клуб БГК імя Мешкова, што яны Бабарыку падбівалі. Міллер, кіраўнік Газпрама, любіць сябе строіць такога ліберала, і нібыта нават і да украінцаў, да беларусаў меў нейкія сентыменты. Карацей, яго падбілі на вось гэтую палітычную авантуру, атрымліваецца. Ну і погляды самога Бабарыкі былі, это ж першае інтэрв'ю, это ж я перапалохаўся, калі пачытаў. Я з Бабарыкам звязваўся, у мяне склалася ўражанне, што чалавек з задраным носам, такой думкі пра сябе, што самы разумны. Хоць насамрэч там былі сур'ёзныя прагалы у ведах па гісторыі, і ўвогуле, як палітыка робіцца, і геапалітычна, якія ў свеце расклады, і што да чаго ідзе, ён абсалютна гэтага не разумеў. Але меў все адно, напэўна, такое палкае сэрца. Это быў такі час, калі незадоўга да гэтых падзеяў ён страціў жонку, магчыма, там хацеў нешта добрае ўвогуле зрабіць, спрычыніцца да добрых пазітыўных перамен. Ну, меў свае слабасці чалавек. Ну і для мяне такім пэўным маркерам з'яўляецца інфармацыя, якая потым выходзіла з Вязніцы, так, з адвакацкіх асяродкаў. Калі здарыўся напад Расіі буйнамаштабны на Украіну, то Бабарыка этой сітуацыі разважаў над тым, каб падштурхнуць беларусаў на пратэсты супраць гэтага, зразумеў, у прынцыпе, у якую сітуацыю ён уляпаўся, і што ёсць Расія. Я перакананы, што вот эта адсетка, яна абсалютна
зменіць таксама каштоўнасці ў галаве Віктара Бабарыкі. А так, это, безумоўна, таленавіты чалавек і паважаны, і многім атрымліваецца, фактычна ён ахвяраваў дзеля Беларусі. І, канешне, это чалавек у будучым, калі ён зможа выжыць, і ён заслугоўвае таксама ўплываць на палітыку, я в этом перакананы. Тады ў 2020 годзе, вы помніце, з'яўленне Бабарыкі на палітычнай сцэне, якое это было ўзбуджэнне грамадства, які это быў пераварот у свядомасці. Людзі адчулі надзею, магчыма, там, не разумеючы, канешне, палітычных тэндэнцый. Тым не менш, і ў гэта асяроддзе да яго далучыліся многія людзі з чыстымі намерамі і чыстым сэрцам, з імкненнем зрабіць добрае для свету. І якую цэну заплацілі гэтыя людзі, я зараз скажу пра Марыю Калеснікаву і Максіма Знака, людзей вось з атачэння Віктара Бабарыкі. Марыя Калеснікава, які ўчынак, калі цябе выштурхоўвалі за мяжу, парваць свой пашпарт, ахвяраваць усім дзеля будучыні, дзеля сваіх светлых ідэалаў. Такія рэчы нельга не паважаць, і это проста непрыстойна. Крытыкаваць Марыю Калеснікаву і падазраваць сёння, не ведаю, там у прыхільнасцях да Крамля ці у неразумных паводзінах, это абсалютна учынкі, якія ўвойдуць у гісторыю. А Максім Знак, топавы адвакат, пры гэтым беларусацэнтрычны чалавек, які гаварыў па-беларуску, які пісаў беларускія вершы, выконваў беларускую музыку. Мы год не ведаем, што адбываецца з Максімам Знакам. І это страшно, таму што зрабілі з Віктарам Бабарыкам, мы ведаем, што там і пнеўматораксы збівалі яго, нейкія жудасці з ім адбываліся. У Калеснікавай там здарыўся перытаніт, ледзь не загінула. А пра Максіма Знака мы не ведаем ужо год, хутка будзе год, як увогуле няма ніякой інфармацыі. Быў у калоніі Віцьба, зараз невядома, у крытай турме. Што з гэтым чалавекам? І хочацца звярнуцца да беларусацэнтрычных людзей унутры краіны, тых самых гістарычных, магчыма, асобаў, так, якія маюць нейкую вагу сёння і проста не трапляюць у фокус, што трэба зрабіць усё магчымае, каб людзі, названыя ў гэтым відэа, каб яны ацалелі, каб яны дапамаглі Беларусі будучага, таму што страшна за гэтых людзей, такі гістарычны час. Ну а падзеі рухаюцца, падзеі ідуць, і ў Беларусі, напэўна, як кажа Зенон Пазняк, значыцца, ідзе пажар на тарфяніку. А за Беларусю, што адбываецца, вось толькі ўсход Польшы, паглядзіце, то расейцы адключаюць сувязь GPS там пры дапамозе сістэм РЭП. Вучэнні НАТО адбываюцца. Ідуць прыгатаванні да вайны, ўжо канкрэтна размаўляюць праблемы з бамбасховішчамі, чакаюць нейкіх ракетных удараў, і все гэтыя пагрозы рашыстаў, яны ж, в прынцыпе, все спраўджваюцца, так? Это не проста блеф. Гэта выльецца ў дынамічныя вайсковыя падзеі, вынікам якіх Беларусь атрымае шансы. Хацелася, каб людзі, пералічаныя ў гэтым відэа, паспрыялі наладжванню адэкватнай палітыкі ў Беларусі, каб яны змаглі стаць фарватарам, які павядзе Беларусь у правільным кірунку, і мы не забуксуем. Таму застаецца толькі маліць Бога, каб ён паспрыяў, каб гэтыя людзі ацалелі.